трансфер Валера Грамыкі ў МЛ Віцебск. Думаю, дарэчы, гэта пэўны стейтмент з боку клуба і зараз паспрабую растлумачыць чаму. Але спачатку давайте узгадаем одну цытату Грамыкі ад 6 снежня 24 года, то бок гэта крыху больш, чым год таму. Валерый сказал: «Из чемпионата Беларуси в принципе советую уезжать, нужно быть честным, с каждым годом он все слабеет». Что ж змянілася? Апошнім беларускім клубам выхаванца Мінска быў барысаўскі Батэ. Адтуль Грамыка сышоў у 23 годзе і паехаў у маскоўскай Торпеда. Пасля быў Казахстан і вельмі добры сезон у Кайраце. Ліга чэмпіёнаў, дзе беларус вельмі няблага глядзеўся, добрыя матчы за зборную. Яго не проста так прызналі лепшым гульцом Беларусі, гэта праўда. Але працягваць сваю кар'еру ў Казахстане ён не хацеў. Шмат пісалі аб тым, дзе мог апынуцца беларус, зацікаўленасць з боку чэмпіяната Турцыі і не толькі. Чуў аб тым, што ў Кайраце Грамыка зарабляў каля 10 тысяч еўра за месяц. МЛ гэта цалкам прыватная каманда. У краіне, дзе рэкламу казіно можна пабачыць на кожным кутку, букмекеры маюць амаль неабмежаваны рэсурс. Колькі яны там зарабляюць на самой справе, ніхто не ведае, акрамя іх. І тут вяртаемся да Грамыкі, колькі грошай прапанавалі яму за пераезд у МЛ. Тэлеграм-канал Уха паведамляе, што заробак Грамыкі складзе $1,5 мільёны за 3 гады. 1,5, то бок 500 тысяч у год і 40 тысяч у месяц. Я не ведаю, сапраўды, ці гэта праўда, ці не. Просто складана уявіць.